Доброго ранку усім глядачам Добраранка. Рады вітаць вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Спадзяюся, вы прачнуліся ў добрым настроі. А калі не, мы зробім усё магчыма, каб ваш настрой палепшыўся. Вітаю вас, сябры! Добрага ранку, мае даражэнькія гледачы! Прывітанне, Кася. Добрага ранку. Ты не выспалася? Не ведаю, Лесік, быццам бы і выспалася. Выспалася, але не зусім прачнулася. Няма бадзёрасці, Патап. Можа, устала не з той лапы? А з якой лапы ці нагі трэба раніцай уставаць? Здаецца, трэба з правай. Тады на працягу дня ўсё будзе добра. А я напэўна пераблытала спрасонку лапы. Глупства. Не мае значэння, з якой лапы ты устаеш з ложка. Галоўнае, што робіш пасля. А што трэба рабіць пасля? Памыцца, паснедаць, апрануцца і хутчэй бегчы, бо ўжо спазняйся. Кася, ты мінула важныя ранішнія справы, якія спрыяюць бадзёрасці. Ох, і што я там мінула? Шмат чаго. Вось табе, Кася, лайфхакі, як прачнуцца і ўзбадзёрыцца за 5 хвілін. За 5 хвілін? Жартуеш, Лесік? Ніколькі. Гэтыя лайфхакі працуюць бездакорна. Мы з Патапам праверылі. Дзякуючы ім мы хутка прачынаемся і пачынаем новы дзень у цудоўным настроі. Калі так, дык выкладвайце свае сакрэты. Можа, не толькі мне, але і нашым гледачам яны будуць карыснымі. Увага! Правіло нумар 1. Уставаць па першаму званку будильніка ці па першаму напамінку матулі. А як жа паляжаць, пакачацца? 10 пакутлівых хвілін у ложку ў чаканні непазбежнага не нададуць бадзёрасці. Да таго ж зноў задрамаўшы пасля абуджэння, пачаць дзень будзе яшчэ больш складана. Што ж, паспрабую уставаць адразу. Другое. Трэба выпіць шклянку ці паўшклянкі вады. Спрасонак піць ваду? Не гарбату? Менавіта ваду. Тады прачнуцца твае жыццёвыя сілы і сон адступіць. Добра, паспрабую. Трэцяе. Зрабіць зарадку, хаця б невялічкую, на працягу 5 хвілін. А зарадку абавязкова рабіць? Абавязкова, што тут складанага? Пачні з расцяжкі, потым папрысядай, панахіляйся, пасля падскокі. Усяго 5 хвілін. Але дзякуючы такой актыўнасці мозг насычаецца кіслародам і ты адразу адчуваеш прыліў сіл. Добра, пераканаў. Сапраўды, дзяўчынкі і хлопчыкі, гэта зусім не цяжка. Шмат часу не зойме. Чацвёртае. Памыцца халоднай вадой. Гэта я заўсёды раблю. Рэзкая змена тэмпературы канчаткова дапаможа ўзбадзёрыцца. І апошняе, 5-е правіла – паснедаць. Толькі не аб'ядацца, інакш замест энергіі адчуеш млявасць і дрымоту. Ага, можа, я сёння ранкам пераела? А можа, зарадку не зрабіла? Не зрабіла. І шклянку вады наша не выпіла. І падрамала пасля званка будильніка. І яшчэ крыху павалялася. Усё з табой зразумела, Кася. Карыстайся нашымі лайфхакамі і будзеш энергічнай і вясёлай кожную раніцу, незалежна ад таго, з якой лапкі ўстанеш з ложка. Я выпраўлюся, абяцаю. Верым табе, Кася. А зараз давайте глядзець мультфільм. З задавальненнем. Які чулівы мульцік пра матулю. Вы згодныя з тым, што для кожнага дзіцяці яго матуля добрая фея? Асабліва ў маленстве. Калі я быў зусім малы, таксама лічыў, што моя матуля феечка. А я і зараз так лічу. Слухайце, а ці не згуляць нам у якую-небудзь гульню? Выдатная прапанова. Можа, у веру не веру? Ой, давайте. А на якую тэму будзем задаваць пытанні? Напрыклад, пра соў. То на мяне ківаеш, Патап? Пра тых соў, якія любяць раніцай даўжэй паспаць? Ці пра сапраўдных птушак? А вы як хацелі б? О, я? Пра сапраўдных. І я. Без праблем. Вось наш памочнік.
Так, зараз знойдем цікавыя звесткі пра сов. Так, готово. Думаю, дзяўчынкам і хлопчыкам таксама будзе цікава. Бясспрэчна. Вы з гледачамі пакуль мульцік паглядзіце, а я тым часам падрыхтую пытанні. Сябры, адпачываем і глядзім мульцік. Ну што, адпачылі? Яшчэ як, у кампаніі з мімімішкамі цікава бавіць час. Прыгоды за прыгодамі. Цудоўна, давайте пачынаць уласную прыгодніцкую гульню. Пад назвай «Веру, не веру». Так, слухайце першае пытанне. Ці верыце вы, што сава не можа рухаць вачыма як чалавек? Таму, каб перавесці погляд, яна вымушана паварочваць усю галаву. Веру, веру, веру. Сама бачила, як сови крутять головой. Туди-сюди, амаль на 360 градусів. Крыху перабольшваеш, Кася. На 270 градусаў. Правильно, Потап, на 270. А вачыма сава страляць не ўмее. Пазірае заўсёды проста адкрыта. Малайчына, Кася, залічваю бал. Ура, ура, ура! Другое пытанне, і яно будзе для Потапа. Слухаю. Ці верыш, Потап, што ў поўнай цемры совы нічога не бачаць? У поўнай цемры думаю, што не бачаць. А як жа іх вялікія круглыя вочы? Такімі вачыма яны павінны ўсё бачыць у цемры. Совы добра бачаць у начной паўцемры, а ў абсалютнай цемры не. Твой адказ правільны, Потап, віншую. Ну як так? Совы ж начныя птушкі. Правильно. Таму ў начной паўцемры яны бачаць значна лепш, чым людзі ці дзённыя драпежныя птушкі. Але ў поўнай цемры нават совы бездапаможныя. А я і не ведала. Ужо ведае. Віншую, Потап. Такі ты дасведчаны. Дзякуй табе, Кася. А зараз пытанне для нашых гледачоў. Сябры, ці верыце вы, што белая палярная сава актыўнічае ўдзень? Як удзень? Яна хоць і белая, але ж сава. А совы палююць толькі ўначы. Кася, дык гэта ж палярная птушка. Яна жыве там, дзе сонца суткамі, нават тыднямі не заходзіць. І што? А што адказваюць дзяўчынкі і хлопчыкі? Адказы разышліся, нехта не верыць. Ой, я не ведаю. Каб белая палярная сава не была актыўнай удзень, то не магла б нават існаваць. Ага, есці ж нешта трэба? А можа яна запасы робіць напярэдадні доўгага палярнага дня? Тады навошта ёй белы колер пер'я, а? Сапраўды, навошта? Напэўна, каб быць непрыкметнай днём і паляваць. Нарэшце, таму белая палярная сава днём не спіць. І гледачы зараз згодныя з намі. Большасцю галасоў мы выбіраем адказ, што верым. Правильно, малайцы. Нічога сабе, вось табе і сава. Удзень лётае, а ўначы спіць. Совы бываюць розныя, Кася, бо прыстасоўваюцца да прыродных умоў. Дзівосы, а я і не ведала гэтага. А яшчэ засталіся цікавыя пытанні. Засталіся, але іншым разам. А зараз перапынак. Глядзім мультфільм. І як жа падабаецца мне вясёлая Маша. Нічога яна не баіцца, за любыя справы бярэцца. Энергічная дзяўчынка. А мне ў гэтым мульціку шкада мядзведзя. Зайздрошчу яго вытрымцы. О, мядзведь такі добры, спагадлівы, што ўсё даруе Машы. Цікава, вы думаеце, з Машай атрымаецца музыка? Толькі ў яе марах. Як я зразумеў, у Машы не самы лепшы музычны слых, мякка кажучы. Які ты, Лесік, строгі крытык. Яна ж толькі пачынае вучыцца музыцы. Але дзеля гэтага патрэбныя музычныя здольнасці. Менавіта. А калі іх няма, то няшчасны настаўнік. Далёка не ў кожнага ёсць талент ад прыроды. Вось. На жаль, тады трэба старанна вучыцца, а не толькі марыць пра свой будучы поспех. А я па-добраму зайздрошчу музычным птушкам, якія нідзе не вучыліся, але так прыгожа спяваюць, што душа цешыцца. Напрыклад, салавей ці жаўрук. Так, гэтыя птушкі выдатныя спевакі. У іх вельмі звонкі і чысты галасок.
І я часом здзіўляюся, як такая маленечкая птушачка выводзіць такія працяглыя тралі. Гэта толькі агульнае ўражанне. Насамрэч, працягласць песні жаўрука не больш 12 хвілін. Пасля гэтага жаўрук некаторы час адпачывае. Давайте і мы адпачнем і паглядзім яшчэ адзін мультфільм. З Задавальненнем! Што ж, будзем развітвацца, сябры. Няхай сённяшні дзень будзе прыгожым, вясёлым і незабыўным. Цікавым і багатым на прыемныя сюрпрызы. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Будзе незабыўна, абяцаю!